Гурт «Разбітае сэрца пацана». І мы супраць смяротнага пакарання. Мы гурт «Рэлікт», і мы супраць смяротнага пакарання. Я супраць смяротнага пакарання. І я таксама супраць смяротнага пакарання. Група «Низкис». Мы против смертной казни. Я ўласна супраць смяротнага пакарання. Жыццё заўсёды з'яўлялася найвышэйшай каштоўнасцю, і адзін чалавек не мае права забіраць жыцця ў іншага чалавека, нават калі гэта нібыта расплата за нейкі страшны ўчынак ці яшчэ штосьці такое. Существует вероятность ошибки, и обратно уже, если приговор приведен в исполнение, обратно ты уже не отмотаешь, человека не вернешь. А забойства — гэта тое, што нельга вярнуць назад, і чалавека нельга ажывіць. І не трэба рабіць гэта два разы, не трэба рабіць забойства два разы. Мне здаецца, гэта абсалютна дзікунства. 21 стагоддзе. Если человека приговорили к смертной казни, кто-то должен эту смертную казнь приводить в исполнение. То есть человек тоже становится убийцей, только узаконенным. У нас ёсць недасканалая судовая сістэма, і ўжо былі выпадкі, калі асуджалі на смяротнае пакаранне, чалавека забівалі, а потым дазнаваліся, што ён быў невіноўны. Вось гэта прыкмета дыктатуры. Калі смяротнае пакаранне застаецца, гэта прыкмета дыктатуры. Значыць, што ў краіне нешта не тое. Колькасць забойстваў Ад гэтага не памяншаецца. Не памяншаецца. Давайце пачнем хаця бы з мараторыя на смяротнае.